Кніга прарока Езекііля, раздзел 2. Гэтае бачанне падобнае да славы Господа. І ўбачыў яго, і ўпаў на твар мой, ды пачуў я голас таго, хто гаварыў. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, стань на ногі твае, і я буду гаварыць да цябе». І ўвайшоў у мяне дух, калі ён да мяне гаварыў, і паставіў мяне на ногі мае, і я пачуў, як ён да мяне прамаўляў і сказаў: «Сын чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраэля, да народа адступнікаў, што адвярнуліся ад мяне. Яны і бацькі іх выступаюць супраць мяне аж да сённяшняга дня. І гэта людзі з тварамі без сораму і закамянелымі сэрцамі. Я пасылаю цябе да іх, і ты скажаш ім: гэта кажа Господ Бог. А ці паслухаюць яны цябе, ці пагардзяць, бо гэта народ упорысты, аднак будуць ведаць, што прарок ёсць між імі. Такім чынам ты, сын чалавечы, не бойся іх, а не палохайся слоў іх, нават калі вакол цябе будуць чартапалох і церне, ды калі ты апынешся сярод скарпіёнаў. Не бойся іх слоў і не бойся іх твараў, бо гэта народ упорысты. Такім чынам ты будзеш казаць ім словы мае. Ці будуць яны слухаць, ці пагардзяць, бо яны упорыстыя. А ты, сын чалавечы, слухай, што я табе скажу, і не будзь упорысты, як гэты народ бунтоўны. Адчыні вусны свае і з'еш, што я табе даю». І паглядзеў я, і вось выцягнулася рука да мяне, у якой быў скрутак кнігі. І разгарнуў ён яго перада мною, а быў ён спісаны з аднаго і другога боку, і былі ў ім запісаны нараканні і галашэнні і бедаванні.